Прытулак у нашай краіне папрасіў былы польскі суддзя Томаш Шмідт. Добрый вечер, говорит Минск. У Беларусі Шмідт ужо разгарнуў сваю дзейнасць. У прыватнасці стварыў уласны тэлеграм-канал. На прэс-канферэнцыі ў Мінску ён заявіў, што ў Польшчы яго пераследуюць па палітычных матывах і што ён не згодны з палітыкай новага ўраду Польшчы. Але я правёў уласнае расследаванне і раскрыў сапраўдныя прычыны прыезда Шмідта ў Беларусь. Альбо ён будзе пераймаць досвед беларускага правасуддзя, альбо будзе шукаць бацьку, ці ён проста стаў першай ахвярай нейрахіта «Далась тебе вот эта Польшча». Далась тебе вот эта Польша.